Практычна ўсе падробленыя купюры былі выяўлены пры абмене валюты ў банкаўскіх установах. Апошні выпадак некалькі дзён таму, калі мужчына спрабаваў здаць у абменны пункт фальшывыя $100 США. Як паказвае практыка, каля 80% усіх падробак увозіцца на тэрыторыю вобласці з Украіны і Расійскай Федэрацыі, крыху менш з Польшы. У большасці выпадкаў гэта найбольш папулярныя віды валюты. Наиболее часто подделанные денежные билеты – это доллары США. Чуть реже – это российские рубли 5000 России. Также денежные билеты Евросоюза – это 20, 50, 100 евро. Еще реже иные, вот из практики это китайские юани, 100 китайских юаней. Способы падробкі самыя розныя. Выкарыстанне каляровых прынтараў розных канструкцый, змяненне наміналаў сапраўдных грашовых купюр з меншага на большых. І так званая высокатэхналагічная падробка, якой займаюцца ўжо не асобныя махляры, а цэлыя крымінальныя сіндыкаты. Адрозненне некаторыя падробкі ад арыгіналу вельмі складана нават прафесійным экспертам. Што ж казаць аб звычайных людзях? В этом году также были денежные билеты достоинством $100 США класса супер, это их официальное название, то есть это высокотехнологические поделки, они изготовлены с использованием заводского оборудования, то есть почти в тех условиях, в которых их изготавливает предприятие. А гэта значыць, што так званы просты абыватель не зможа самастойна адрозніць такую фальшыўку ад сапраўднай купюры. Фактаў падробкі беларускіх рублёў значна менш. У гэтым годзе ў Брэсцкай вобласці усяго адзін выпадак. Але незалежна ад відаў наміналаў падробак, пры выяўленні падобных фактаў за фальшываманецтва адказнасць адна – пазбаўленне волі да 15 гадоў. Калі праваахоўнікі выявяць, што чалавек не ведаў, што да яго трапілі падробныя грошы, усё роўна прыйдзецца прайсці праз узбуджэнне крымінальнай справы з усімі неабходнымі пры гэтым следчымі працэдурамі. Юрый Печур, Роман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».